Гэта не проста чарговы будаўнічы аб'ект. Не толькі для горада, для ўсяго Іванаўскага района пачатак узвядзення шматфункцыянальнага спартыўнага комплекса значная падзея. Пасля Пінска, Івацевіча, Століна, Лунінца і іншых райцэнтраў вобласці магчымасць займацца спортом у комфортных і сучасных умовах атрымаюць і жыхары Іванаўшчыны. Он расположен у нас возле магистрали М10, дает возможность всему населению северной части района тоже без проблем к нему добираться. Мы это тоже учитывали при его размещении. Разговоры о его строительстве велись долгие годы. Наконец-то только в этом году разрешилась ситуация с финансированием. Проектировщик объекта – объединение Брест-Аблсельбуд. Яно ж выступило и генеральным подрядчиком у особе дочинного предприемства ПМК-12 Иваново. Допомагають івановським будівникам коллеги з Бреста, Пінска и Белоозерска. Виды работ выполнены на сегодняшний момент у нас. Это подготовка под фундаменты, монолитная плита выполнена. Сейчас ведутся работы по установке арматурных каркасов и далее будет бетонирование фундаментов. Як будзе выглядаць Івановскі фізкультурна-аздараўленчы комплекс, можна ўбачыць на яго ўжо сёння. Падобны ж аб'ект у Мар'інай Горцы сёлета адкрываў кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. Па словах івановскіх спецыялістаў, іх спорткомплекс будзе адрознівацца толькі выглядам уваходнай групы. Агульная плошча аб'екта амаль 4000 квадратаў. Акрамя вялікай спартзалы для баскетбола, валейбола, футзала і тэніса прадугледжаны два басейна – 25 і 10-метровыя. Прадугледжаны таксама сауна, турэцкая лазня, разлічана на 5 наведвальнікаў, міні-басейн і пакой для адпачынку. Праектам улічана і стварэнне безбар'ернага асяроддзя унутры будынка і звонку. Тацяна Будгусаім, Ганна Буйкевіч, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брест».